Што адмачыў былы міністр унутраных спраў, куды павезла Лукашэнку Наталья Эйсман, а таксама чаго хоча ад беларускіх жанчын новы віцэ-прэм'ер. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Былы міністр унутраных спраў Юрый Караеў у крэсле кіраўніка Гродзенскай вобласці моцна стараецца капіраваць стыль Александра Лукашэнкі. Ён лятае на верталёце і аглядае палі, распякае падначаленых, а таксама робіць даволі дзіўныя заявы. Сёння Караеў прыехаў на будоўлю аддзялення неадкладнай дапамогі ў Гродзенскім кардыяцэнтры. Там ён сустрэў будаўніка з Ірака, і ў выніку у губернатара з гастарбайтарам здарылася дзікаватая сцэнка. Нравится вам? Женились здесь? Нет, своя жена оттуда? Я не жена. Не жена? А почему? Пока устроюсь. Хлопцы, давайте депортируем его, если не Нет, это месяц работы, мы сейчас научим. Научите, да. что лучше белорусских девушек нету. Ці зразумеў іракскі работнік, што пагроза дэпартацыі была жартаўлівай, невядома, але тут варта адзначыць, што некалі і сам Караеў быў у падобным статусе. Пасля заканчэння вайсковай вучэльні яго адправілі служыць у Беларусь, дзе ён і застаўся пасля развалу СССР. У першую чаргу праз тое, што тут ён знайшоў мясцовую жонку. Таксама Юрый Караеў адказаў на крытыку за запрашэнне на канцэрт 9 мая Паліны Гагарынай. Многім падалося недарэчным марнаванне грошай на адну з самых дарагіх расійскіх спявачак. Губернатар Гарадзеншчыны заявіў, што з абласнога бюджэта на канцэрт не патрацілі ні рубля. Яго нібыта аплацілі нейкія, цытата, прыстойныя спонсары з прыватнага бізнесу. У беларускіх рэаліях гэта звычайна азначае, што ўлады ва ультыматыўнай форме прымусілі выдзеліць грошы якую-небудзь мясцовую паспяховую кампанію. Акрамя таго, Караеў хоча адправіць на гастролі і прыдуманае ім тэатральнае шоу у выглядзе штурма Рэйхстага. Днямі яго зладзілі ў Гродні, а цяпер яго хочуць правесці ў Слонімі і Лідзе. Для гэтага хочуць прыцягнуць вайскоўцаў мясцовых часцей, а таксама Юрый Караеў хоча арганізаваць тэлетрансляцыю гэтага дзейства, каб яго пабачыла як мага больш людзей. Ад Караева не адстае і яго папярэднік на пасадзе гродзенскага губернатара Уладзімір Каранік. Перад пачаткам сямейнага форуму ў Мінску віцэ-прэм'ер цынічна заявіў, што траціна беларусак не выконвае план па нараджэнні дзяцей. Опросы показывают о том, что большинство белорусок планируют иметь 2 детей, а это, фактически только уровень воспроизводства. То есть демографического роста мы при этом не видим, но при этом даже 30% все-таки этот план не выполняет. В полной мере имеет 1 ребенка. Каранік паведаміў журналістам, што ўлады плануюць выпрацаваць комплекс мер, каб жанчыны больш эфектыўна спалучалі мацярынства з кар'ерай, а таксама чыноўнік увязаў менталітэт беларусак з канонамі праваслаўя, якое фарміруе ў іх асаблівае стаўленне да традыцыйных сямейных каштоўнасцей. Як гэта вяжацца з экстрэмальным падзеннем нараджальнасці, Каранік, канешне, не патлумачыў. Сумныя рэаліі беларускай медыцыны. Людзі зночы займаюць чаргу, каб трапіць да спецыяліста. Жыхарка Мазыра апублікавала ў тыктоку відэа, як у палову на 5-ю раніцы стаіць каля паліклінікі і чакае яе адкрыцця, каб трапіць да траўматолага. Я приехала занять очередь к травматологу. Я 7-я. Да, вам не послышалось, я 7-я. Вот за мной пришла женщина 8-я и 9-я. Мы сегодня будем все вместе встречать рассвет возле паліклінікі. Пакуль жанчына здымала відэа, чарга вырасла да 11 чалавек. Аўтарка роліка звярнулася да Мінздароўя з просьбай выдзеліць траўматолага для паліклінікі. І тут варта адзначыць, што гэты тыкток быў зняты не ў глухой правінцыі, а ў Вялікім Мазыры, дзе жыве 105 000 чалавек. Нават там адчуваецца моцны дэфіцыт спецыялістаў. Агулам жа па выніках мінулага года беларускім установам аховы здароўя не хапае больш за 4000 дактароў і столькі ж сярэдніх медыцынскіх спецыялістаў. Усяго ў сферы каля 15 000 вакансій. Рыгора Азаронка зноў бамбіць, на гэты раз ад даволі бяскрыўднага пытання. Не паспеў прапагандыст адысці ад скандала з Лукашэнкам і расійскім журналістам Андрэем Калеснікавым, як яму давялося зноў выплёскаваць негатыў падчас чарговага стрыму. Перад пачаткам праграмы пра дасягненні беларускай дыпламатыі на так званай далёкай дузе Азаронак зачытаў адно з пытанняў, якое прыйшло ў чат. Белмолот пишет: приветствую вас категорически. Ребята, можно вопрос, неужели у вас белорусские ноутбуки или зарубежные? Зарубежные, но сделаем белорусские. Обязательно сделаем белорусские.
белорусские, они будут легкие, они будут прекрасные, интернет будет белорусский, и у них будет, как в Северной Корее, свой интернет. А вот эти мы будем использовать для того, чтобы бить по башке. Бить по башке всякие придурков, которые задают тупые вопросы. Поток сумлення Азаронка аказаўся не пазбаўлены праўды, бо распіяраныя Лукашэнкам ноутбукі «Гарызонт» аказаліся насамрэч кітайскімі камп'ютарамі ў беларускай абгорцы. На расійскіх маркетплейсах іх прадаюць з вялікімі зніжкамі. Самы бюджэтны ноутбук «Гарызонт» аддаюць усяго за $300. Александр Лукашенко падпісаў закон аб рыэлтарскай дзейнасці, які па сутнасці мяняе правілы гульні ў цэлай сферы. Дакумент прадугледжвае некалькі істотных зменаў, якія апошнім часам актыўна абмяркоўваліся ў супольнасці спецыялістаў па нерухомасці. Неўзабаве ў Беларусі павінна з'явіцца палата рыэлтараў, без удзелу ў якой спецыялісты не змогуць аказваць паслугі. Таксама закон абавязвае іх мець вышэйшую адукацыю, прайсці адмысловыя курсы і здаць атэстацыйны экзамен. Акрамя таго, дакумент цалкам ліквідуе паняцце агентаў па нерухомасці. Улады сцвярджаюць, што новы закон палепшыць якасць рыэлтарскіх паслуг, аднак удзельнікі рынку сцвярджаюць, што дакумент Лукашэнкі можа паралізаваць сферу і пакіне без працы сотні спецыялістаў. Тут варта нагадаць і пра маштабныя ператрусы ў агенцтвах нерухомасці, якія прайшлі ў красавіку. Кіраўнікі многіх кампаній апынуліся за кратамі, аднак улады зачыстку дагэтуль не каментавалі. Тым часам Лукашэнку павезлі па ўсёй Беларусі. Гаворка не пра яго асабіста, а пра кніжку з назвай «Наш прэзідэнт», якую напісала Наталья Эйсмонт разам з некалькімі былымі ідзейнымі чыноўнікамі. Цяпер пафасную прэзентацыю панегерыка зладзілі на малой радзіме Лукашэнкі ў Шклове. Менавіта там ён калісьці кіраваў саўгасам «Гарадзец» і пачаў сваю палітычную кар'еру. Для такой важнай справы ў райцэнтр асабіста прыехалі і некаторыя аўтары шэдэўра – Наталья Эйсмонт і былы міністр адукацыі Александр Радзькоў. Ну і, канешне, не абышлося без прыколаў. Доер таго самага саўгаса згадаў пра сваю працу пад кіраўніцтвам Лукашэнкі і нават расказаў частушку, якую людзі склалі пра маладога вусатага начальніка. Гучыць яна нечакана. Прабачце за рускую мову, але гэта цытата. «Лукашенко к нам приехал из колхоза Ленина, и совхоз он наш повел по заветам Ленина». З'явіліся новыя падрабязнасці знікнення спікеркі каардынацыйнай рады Анжалікі Мельнікавай. Яна вывела на асабістыя рахункі як мінімум $150 000. Кіберпартызаны аднавілі кантроль над рахункамі фонда «Беларусь Ліберці», якім раней кіравала Анжаліка Мельнікава. Гэта дазволіла атрымаць звесткі пра рух грошай ад пачатку мінулага года. Так, кіберпартызаны заявілі, што ў студзені 25-го яна за грошы фонда аплаціла бронь гатэля, а пасля цягам лютага Мельнікава раз на некалькі дзён выводзіла на асабісты рахунак сумы ў раёне $2500. У сакавіку фонд «Беларусь Ліберці» атрымаў перавод на $107 000 на патрэбы кіберпартызанаў, якія цягам месяца Мельнікава таксама пераводзіла для сябе. Апошняя аперацыя вываду сродкаў адбылася 24 сакавіка, за пару дзён да таго, як стала вядома пра знікненне Анжалікі Мельнікавай. Кіберпартызаны падалі заяву ў праваахоўныя органы Польшчы па факце крадзяжу сродкаў. Па апошніх звестках расследавальнікаў Анжаліка Мельнікава разам з дзецьмі 28 лютага паляцела на Шры-Ланку і пасля тыдня адпачынку яна вылецела ў Дубай. Падчас перамяшчэння ў беларуска карысталася польскім пашпартам, атрыманым напрыканцы мінулага года. Што было пасля прылёту Мельнікавай у Дубай, пакуль невядома. Яе дзеці разам з былым мужам апынуліся ў Беларусі. Новая ініцыятыва сілавікоў. У межах усебеларускага змагання з так званымі дармаедамі міліцыя цяпер збірае беспрацоўных беларусаў на лекцыі. Іх праводзяць у актавых залях аддзяленняў міліцыі, і афіцыйна гэта называецца групавымі прафілактычнымі мерапрыемствамі. Але людзей выклікаюць туды позвамі, прычым калі такая позва прыйшла памылкова і чалавек мае працу, то яму ўсё роўна трэба прыйсці ў міліцыю і прадаставіць доказы, што ён не дармаед. Загадкавае затрыманне беларуса. Супрацоўнікі контртэрарыстычнага аддзела польскай паліцыі выявілі буйную партыю выбуховых рэчываў у адной з кватэр жылога комплексу ў Вялішаве. Гэта прыгарад Варшавы. На час правядзення спецаперацыі нават эвакуявалі мясцовых жыхароў. У выніку быў арыштаваны грамадзянін Беларусі, але польскія сілавікі не паведамляюць яго імя.
Дзікая гісторыя адбылася ў Гомелі. Каб выбіць грошы, двое мужчын катавалі свайго калегу прасам. Як паведамілі ў міліцыі, трое гамельчукоў ездзілі на працу ў суседнюю краіну, і тут хутчэй за ўсё маецца на ўвазе Расія. Аднаму з іх перад вяртаннем на радзіму выдалі буйную суму грошай. Іншыя двое прыехалі да яго дадому і пачалі патрабаваць падзяліцца часткай заробленага. Мужчыну пабілі і сталі катаваць прасам. Пацярпелага давялі да беспрытомнага стану, але той грошы так і не аддаў. У выніку крымінальны вышук разам з амапам затрымаў 23гадовага і 44гадовага жыхароў абласнога цэнтра. Супраць іх завялі крымінальную справу за вымагальніцтва з выкарыстаннем гвалту. Абодвум пагражае да 15 гадоў турмы. Махляры прыдумалі новую схему, каб падманваць людзей. На электронныя скрыні беларусаў пачалі прыходзіць лісты, у якіх даі нібыта патрабуе аплаціць штраф за парушэнне правіл дарожнага руху. Візуальна яны нагадваюць сапраўдныя квітанцыі, аднак у фэйкавых няма ні даты парушэння, ні інфармацыі пра аўтамабіль і яго ўладальніка. Акрамя таго, махляры просяць пералічваць штраф на ківі-кашалёк. Усё разлічана на тое, што спалоханы чалавек акажацца недастаткова пільным і адразу кінецца плаціць. У міліцыі папярэджваюць, што у сапраўдных лістах шчасця ёсць фотапарушэння, а штрафы павінны залічвацца наўпрост на рахункі даі, а не на нейкія пабочныя платформы. Трагічная навіна. У Варшаве памерла беларуская мастачка Ніна Маргаева. У Мінску яна заснавала мастацкую студыю плот, у якой цягам 7 гадоў працавала з дзецьмі і дарослымі. Пасля выбараў 2020 года яна падпісала адкрыты ліст супраць гвалту і фальсіфікацый, а праз некаторы час была вымушаная разам з сынам выехаць з Беларусі ў Польшчу. Там у яе дыягнаставалі невылечную хваробу – бакавы аміятрафічны склероз. Праз гэта яна апынулася ў складанай жыццёвай сітуацыі, і на дапамогу ёй абвяшчаўся збор сродкаў. Ніне Маргаевай было ўсяго 40 гадоў. Юрый Зянковіч расказаў пра паводзіны Рамана Пратасевіча ў судзе. Нядаўна вызвалены былы палітвязень даў прэс-канферэнцыю для прадстаўнікоў СМІ, падчас якой ён расказаў пра абставіны сваёй крымінальнай справы, гутаркі са старшынёй КДБ Іванам Церцелем і паводзіны Пратасевіча на судзе. Многія з гісторый Зянковіча гучаць фантастычна, і ў цяперашніх умовах іх спраўдзіць немагчыма. У прыватнасці экс-палітвязень расказаў, што нібыта ў Беларусі за спробу вайсковага перавароту былі асуджаныя афіцэры спецназу, аднак ніводнага пацверджання яго словам няма. Акрамя таго, адвакат расказаў, як на судзе над ім, Фядутам і Кастусёвым паводзіў сябе Раман Пратасевіч, які быў сведкам на працэсе. Зянковіч заявіў, што блогер імкнуўся не сустракацца з ім позіркам, але праз адваката ён перадаў Пратасевічу, што не мае да яго прэтэнзій і ўсё разумее. Пасля гэтага блогер і адвакат нават усміхнуліся адзін аднаму і больш не бачыліся. У Бабруйску праламілі сценку ў краме, каб выратаваць кацянятаў. Работнікі адной з крам паведамілі ратавальнікам пра мяуканне з вентыляцыі. Каб выратаваць жывёл, давялося дэмантаваць частку цаглянай кладкі вентканала. У выніку адтуль дасталі 3 пухнатых кацянятаў. Вось такія навіны аўторка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.